Ворона и Чиж. Максим Богданович. Прыгода гэтая не так давно была. К Чижу, а сілы ён, як ведама, не мае, ворона прыступае. Скажы, ці я падобна да арла? І бачыць Чиж з воронай не жарты, а ўласны хахалок чаго-небудзь ды варты. Зусім арол, адказвае Чиж вороне клятай з клёна. Ну то ж бо то, глядзіш. З ласкавою гразьбой пракаркала ворона і паляцела стуль далей. Усё гэта бачачы, здзівіўся верабей. Браток, ці ж вачэй не маеш? Орлом ворону называеш. Засараміўшыся, Чиж так пачаў казаць. Я гэтым не зрабіў благога. Дай бог орла воронай не назваць, ворону же орлом. Нічога.